Як і обіцяли, зараз у нашій студії 600 метрів з'явився культурний гід, експерт і просто пригажуня Наталія Бібікова. Вітаємо вас, Наталя. Доброї раніці. Вітаю вас, сябры. Доброй раніцы, паважаныя тэлегледачы. Я пачну, так? Калі ласка. Вітаю вас і запрашаю у прывабны свет мастацтва. І не толькі паслухаць, але і квіткі ў тэатр атрымаць у падарунак. І за сённяшнія квіткі варта пабароцца, таму што тэатр не наш. Гэта гастролі Чарнігаўскага абласнога акадэмічнага украінскага музычна-драматычнага тэатра імя Шаўчэнкі. Сапраўдны украінскі вій у Мінску 17 лютага. Упершыню і гэтая падзея заслугоўвае асаблівай увагі. Смелая і крэатыўная пастаноўка аднаго з найвыдатных тэатраў краіны, у якой гогалеўскія матывы перакрыжоўваюцца сённяшнімі рэаліямі, непрыхаванымі і абсурднымі, названая лепшым драматычным спектаклем года ў краіне. Камічна-філасофскі настрой, пераканаўча-акцёрскае выкананне, дасціпныя дыялогі, вій, доку, драма бясспрэчна ўражвае. Аўтар п'есы знакаміты сучасны драматург Наталья Варажбіт, рэжысёр, заслужаны артыст Украіны Андрэй Бакіраў. Фабула гогалеўская, а вось падрабязнасці і акалічнасці набліжаны да сучаснасці. Дзеянне адбываецца ў Палтаўскай вобласці, куды накіроўваюцца два французскіх студэнта да сваёй фэйсбук-сяброўкі Аксаны. Чарада незвычайных начных падзей кардынальна змяняе іх першапачатковыя планы. Аксана загінула, вяселле адмяняецца, участковы шукае вінаватага, а аднаму з французаў трэба адпяваць паненку на працягу 3 начэй. Знаёмая фабула, аднак развязка здзівіць многіх. Вій здзіўляе не толькі смелым, нетрывіяльным падыходам да літаратурнай класікі, але і галавакружнымі, тэхнічна складанымі дэкарацыямі, тонкім драматызмам, зладжанасцю акцёрскага ансамбля з 25 чалавек, прадуманым музычным афармленнем і рэжысёрскім крэатывам. Усе непрадбачаныя аўтарскія хады, нечаканыя рэжысёрскія рашэнні, цікавыя акцёрскія знаходкі накіраваны на стварэнне сцэнічнага дзейства, якое ўразіць і натхніць на развагі. І той, хто першы з вас датэлефануецца да нас у эфір, мае магчымасць трапіць на гэты відовішчны спектакль. А пытанне вось якое. Назавіце, калі ласка, заснавальніцу беларускага тэатра. Будзем працягваць адукацыю тэатральную з вамі. Імя заснавальніцы беларускага тэатра. Гэта было даўно. Тэлефануйце, адказвайце, я чакаю, і плануйце культурны адпачынак разам з намі. А я яшчэ пакуль дам некалькі напрамкаў для вашай увагі. 22 лютага на вялікай сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі адбудзецца ўрачысты канцэрт Дзяржаўнага акадэмічнага сімфанічнага аркестра Рэспублікі Беларусь пад назвай «Класіка для ўсіх». Дырыжор і мастацкі кіраўнік маэстра Александр Анісімаў са сваімі музыкантамі падрыхтаваў цудоўную праграму. Гэта сапраўдныя шэдэўры музычнай класікі. 6-я сімфонія Пятра Ілліча Чайкоўскага і фартэпіянны канцэрт нумар 5 «Імператар» Людвіга ван Бетховена. І, як заўсёды, без разыначкі не абыдзецца і гэтая праграма. Музыка адзінай оперы Бетховена «Фідель» – рэдкі госць нашых праграм. Аднак у супрацоўніцтве са спявачкай Ірынай Крукуновай уверцюру і арыю Леаноры маэстра выконваў не адзін раз у розных краінах. Цяпер гэтыя творы прагучаць для вас, паважаныя тэлегледачы. Не прапусціце такую выдатную магчымасць, накіроўвайцесь усе ў філармонію. І яшчэ адзін анонс. Ён таксама тычыцца музычнай класікі. 16 лютага Вялікі тэатр Беларусі запрашае вас на знакамітую оперу рымскага Корсакава «Царская нявеста». На беларускую сцэну «Царская нявеста» ўзышла ў ліку першых выбраніц. Разам з Яўгенам Анегінам, Кармен і свейскім цырульнікам пад назвай «Апрычнікі» ў 1933 годзе яна пачынала гісторыю Вялікага тэатра оперы і балета ў Мінску. 38-й стаў годам другой пастаноўкі оперы. У 50-м «Царскую нявесту» ў Беларусі паставілі ў 3-й раз. Спектакль меў вялікі поспех і пратрымаўся ў рэпертуары больш за паўстагоддзя. Пасля рэканструкцыі тэатра галоўны рэжысёр Вялікага Міхаіл Панджавідзе вырашыў вярнуць на сцэну гістарычны спектакль і прапанаваў сваё прачытанне востра-драматычнага твора рымскага Корсакава. Схільны да пэўнай кінематаграфічнасці, Міхаіл Панджавідзе выпісаў палатно, якое не грашыць ні супраць гістарычнай праўды, ні супраць эмацыйна-псіхалагічнага ўзроўню чалавека 21
стагоддзя. З рук рэжысёра выйшаў спектакль, насычаны рэалістычнымі дэталямі, які стаіць вышэй штодзённасці уже за кошт сваёй музычнасці і ў той жа час бярэ ў цюзкі супержывання і датычнасці нават непадрыхтаванага гледача. Дарэчы, у гэты дзень галоўную партыю будзе выконваць народная заслужаная артыстка Рэспублікі Беларусь Аксана Волкова. Таму схадзіце абавязкова, гэта рэдкі выпадак, гэта нельга прапускаць. Ну а цяпер давайте паслухаем тэлегледача, які да нас датэлефанаваўся. Добрая раніца. До нас датэлефанавалася Надзея Тимофеева. Яна Так, сапраўды? не ведаем, як яна выглядае, яна нам тэлефануе. Калі ласка, вітаем вас, Надзея. Ці ведаеце вы імя? Добрая раніца. Ці ведаеце вы імя заснавальніцы беларускага Я тэатра? лічу, што гэта Францішка Уршуля Радзівіл, так ці не? А што адбываецца? Мы жадаем пайсці ў Мы жадаем тэатр. пайсці ў тэатр. Ну, тэлегледачы сёння нам не тэлефанавалі, я вырашыла тэлефанавацца сёння сама. Надзея, праўда, гэта так, сапраўды, ты малайчына. Ну, Надзея, я вельмі ўражана, што ты гэта ведаеш. Ёсць у меня одно пытанне. Вялікі дзякуй, Наталя, але ж я гэта ведаю яшчэ са школы. Маленечкае пытанне. Ці Якое? ёсць з кем пайсці табе ў тэатр? Так, Сёння напрыклад. якое свята ў нас? Ну, дзень усіх закаханых, напрыклад. Я лічу, што мы вырашым. Зразумела, Андрэй, з кім зразумела. Я пайду ў тэатр. Зразумела, Цудоўна, Надзея. Надзя, квіткі на спектакль «Вій» твои. Ой, вялікі дзякуй, як прыемна. Я забылася ўсім пажадаць адпачываць культурна і да сустрэчы ў наступны чацвер. Гэта была Наталья Бібікова. Цудоўна сустрэнемся ў чацвер.